Вітаем, сябры. Нядзеля, 9 гадзіна ў Беларусі, а значыць, вы сустракаеце раніцу з Белсатам. І гэта добрая звычка. Наступныя 100 хвілінаў з вами будзем мы, Кацярына Раецкая і Дзяніс Дудзінскі. І сёння, шановнае гаспадарства, у нас вядома пра Чарнобыль, але не пра мінулае. А пра тое, як ён дагэтуль уплывае на наша жыццё і чаму гэтая гісторыя можа паўтарыцца цяпер. А ў нас малавядомая гісторыя, як сусветныя зоркі, нават Майкл Джексон ды Люча на павароце дапамагалі дзецям Чарнобыля. Была і такая гісторыя ў нашай гісторыі. Разбяремся з экспертамі, чаму Лукашенка ўзяў пад кантроль праграмы дапамогі і ці можа зноў выбухнуць атамная станцыя праз абстрэлы ва ўкраіне. І сёння пытанне раніцы. Што менавіта вы памятаеце пра чарнобыльскую аварыю? Дзе вы былі, калі пачулі пра яе? Як яна паўплывала на ваша жыццё? Карацей, дзяліцеся сваімі гісторыямі ў каментарах. У Беларусі з нядаўняга часу ёсць свая АЭС у Астраўцы, ну вы ведаеце. Нават плануюць будаваць яе трэці блок. Трэба гэта ці не трэба нам, мы можам спрачацца, аднак Астравецкая АЭС ёсць. Спыніць яе працу ці прыбраць гэтую рызыку з беларускай зямлі, ну, хутка не атрымаецца. А вось Глафера Жук з'ездзіла ў літоўскі Вісагінас, горад, які вырас вакол Ігналінскай АЭС. Атамная станцыя ўжо спынілася, але жыццё вакол яе працягваецца. Цяперашні мэр Вісагінусу Ірландас Галагузас добра ведае атамную станцыю знутры. Да прыходу ў палітыку ён сам працаваў на Ігналінскай АЭС інжынерам і заставаўся там нават пасля яе закрыцця, ужо падчас вываду аб'екту з эксплуатацыі. Дарэчы, досвед Літвы дэмантажы станцыі з рэактарам тыпу РБМК быў першым у свеце. Мэр падкрэслівае, што АЭС надалей застаецца самым буйным працадаўцам у горадзе ў параўнанні з іншымі прадпрыемствамі. Там працуе 1500 чалавек. І яшчэ будуць працаваць на вывадзе з эксплуатацыі дзесяткі гадоў. Акрамя гэтага ў горадзе працуюць прадпрыемствы ў сферы гандлю, паслуг, лагістыкі, будаўніцтва, дрэваапрацоўкі і малога бізнесу. В основном атомная станция достаточно либерально относилась и понимала, как, чтобы было самое удобное для работника и так далее. Так что люди и по собственному желанию переводились в определенные сокращаемые должности для того, чтобы получить компенсацию за сокращение этой должности. Те, которые решали, что хотят дальше продолжать работать, они оставались и до сих пор работают. Так что такая, я бы сказал, система была предусмотрена для того, чтобы самим работникам было наименьшее влияние при уходе с атомной станции. Забрать атомную станцию гораздо тяжелее, нежели построить ее по простой причине. Когда мы строим из абсолютно чистых материалов, где работники могут свободно подойти, работать с этими материалами, строить и так далее. Когда разбираем, то разбираем уже радиоактивные материалы, которые уже нечистые. И потому и работать там можно только ограниченное время для работника. Надо соблюдать, чтобы не были превышены дозы облучения и так далее. И это становится очень сложно. Да закрыцця АЭС мэр гораду ставіцца зусім інакш, чым Уладзімір Балтікаў, падкрэсліваючы, што станцыя амаль вычарпала рэсурс, бо паводле плану мелася працаваць 30 гадоў. Яе ўсё роўна давялося закрыць. Проста ў 2004 годзе гэта можна было зрабіць пры фінансавым падтрыманні еўразвязу. Ірландас Галагузас застаецца прыхільнікам атамнай энергетыкі і расказвае, што Літва задумваецца пра развіццё гэтага кірунку. Энергетику, я думаю, что те, которые малой мощности реакторы, которые сейчас разрабатывают, это имеет место быть, и это наше будущее, потому что без стабильной выработки электроэнергии, наверное, никак не обойдемся. Мы
Мы спыталі жыхароў Вісагінаса, што яны думаюць пра беларускую атамную станцыю ў Астраўцы, што месціцца зусім побач, за 20 кіламетраў ад гораду. Усе без выключэння адказалі, ніякай небяспекі яны не адчуваюць. Але размова хутка перайшла да іншага. Чаму праз гады многія з іх так і не здолелі змірыцца з закрыццём Ігналінскай АЭС? Ну, мы же сколько лет живем, у нас тут была атомная Игналинская электростанция, она же с похожим типом реактора, как на Чернобыле, никто не боялся, все жили здорово. А как вот, кстати, относитесь к тому, что ее закрыли, эту Игналинскую? Ну, как и большинство в городе, я там молодой, я еще когда ее закрыли, мне сколько лет, 3 года, 4 было, поэтому, но, как говорят все взрослые, родители и прочее, то, что это плохо, потому что, ну, стало жить труднее. У нас город остался без работы, практически весь, что там на атомной сейчас работает 1000 людей, а все остальные. И сколько мы платим за электроэнергию, то же самое. Не сравнить, что мы раньше платили, и, во-первых. А во-вторых, раньше у нас город был на каких-то субсидиях, ну, городских, литовских. А сейчас мы сидим на это, сами знаете на чем, нам ничего нету, никакой реабилитации за то, что мы сидим на этой атомной яме. Молодежи почти нет, которые учатся, уезжают. Вот. Сыны мои тоже все уехали, у меня 4 сына, никого тут сейчас нет, работы нету. Это тут только, можно сказать, в возрасте люди уже остаются. Горад, што ўзнік дзякуючы атамнай станцыі, сёння шукае сябе наноў. Цяпер плануецца запуск чыгуначнага злучэння паміж Вісагінасам і латвійскім Даўгупілсам, каб як мага больш людзей атрымалі новыя магчымасці для працы, навучання і развіцця па абодва бакі мяжы. А у нас у студыі інжынер-эколог Юрась Меляшкевіч, кіраўнік Чарнобыльскай камісіі партыі БНФ. Юрась, вітаем. Дзень А добры. як гэта так склалася, як гэта так атрымалася, што станцыя закрытая ў 2009 годзе дагэтуль працуе? Так, ну яна ж працуе. Ну, людзі там працуюць. Так, 1500 чалавек. Але не вырабляе... Энергіі не вырабляе. На чым яны зарабляюць? Ні на чым, гэта выдатковая частка гэтага праекта, і яна нічым не будзе пакрытая. Все выдаткі, якія былі закладзены ў час будаўніцтва, у час эксплуатацыі, яны памнажаюцца цяпер на годы падтрымання бяспечнае функцыянавання вось гэта ядзернага апраменьванага рэактара, карпусоў будынка і тэрыторыі, якую трэба таксама даглядаць, ахоўваць і плюс захоўваць на іх адпрацаванае ядзернае паліва і розныя элементы, звязаныя з тэхналогіяй. То бок станцыя не працуе, але ж яна працуе. Все працуе, функцыянуе, там круцяцца турбіны, маторы, насосы, адбываецца ахалоджванне розных элементаў, якія яшчэ греюцца. І гэта ўсё працягваецца дзесяцігоддзямі. Зразумела. А гэты працэс зараз, вось гэтай працы, гэтай там 1000 людзей, гэта падтрыманне для таго, каб выйшаў час, пакуль захоўваюцца гэтыя тое, што там ёсць, ці гэта ўжо працэс, там, першы крок працэсу дэмантажа. І да дэмантажа колькі яшчэ часу? Ці гэта замарожана? Вельмі па-рознаму адбываецца. Ёсць тыя памяшканні, якія не з'яўляюцца небяспечнымі, там, дзе адбываліся розныя хімічныя працэсы. Ёсць памяшканні, дзе моцная доза радыяцыі ўжо, так скажем, індуцыраванага. Таму што калі атамны рэактар працуе і разлятаюцца ва ўсе бакі нейтроны, аскепкі атамаў, то яны ствараюць, як быццам бы ланцуг іншых фізічных працэсаў, калі все тое, што не было радыактыўным, яно становіцца радыактыўным. І ў выніку гэтыя памяшканні, яны становяцца недаступныя для нармальнай работы, абмежаваныя па часу знаходжання, як казаў кіраўнік гэтай атамнай станцыі, і гэта все робіць немажлівым прысутнасць там на доўгі час чалавека. А вось калі гэтую станцыю дэмантуюць цалкам, ну, Такого досвіду у нас ще не було. На жаль, цивілізація чоловіча не може поскорати процеси розпаду ядерних матеріалів у таких умовах. І, значить, вони будуть натуральним способом десятки год розпадатися, знижатися цей узровень радіоактивного випромінювання. І тільки тоді, коли це стане безпечним, люди переступлять цей порог цих залів для роботи по демонтажу. Тобто десятки годів? Десятки год. Ми від Джихарова чули, ну, зрозуміло, це економічні такі фактори.
фактар, што гэта не вельмі добра, што там працуе не шмат людзей, што стала ўся гэта энергія вельмі шмат каштуе. У Беларусі ёсць астравецкая АЭС, і зразумела, што няма людзей, якія б адносіліся да яе там неяк нейтральна, ёсць ці за, ці супраць. Вось як вы гэта ацэньваеце, як такі від здабычы вось гэтай энергіі, а таксама як экалагічны фактар, які можа паўплываць на Беларусь? Вы за, для пачатку, вы за ці супраць? Атамная станцыя ў Караценька, Астраўцы... вы за ці супраць? Я супраць таго, каб атамная станцыя была расійскага ўзору. Гэта станцыя, якая з'яўляецца для нас небяспечнай, яна залежна тэхналагічна ад Расіі, мы залежым ад карпорацыі ТВЭЛ, якая пастаўляе з Расіі топліўныя элементы, мы залежым ад таго, хто прыме адпрацаванае паліва. А Расія зараз пад санкцыямі. Яна Гэта таксама ўплывае і на нашу астравецкую АЭС. Ну, трэба сказаць, што Росатом дасягнуў пэўнага ўзроўня незалежнасці тэхналагічнай, і таму яны могуць падтрымліваць свае тэхналагічныя цыклы. Таму гэта хутчэй пра тое, што нас закупорваюць у гэтым расійскім палітычным і тэхналагічным вакуумным такім месцы. А ёсць нейкія тэхналогіі больш сучасных краінаў, якія лепей працуюць з гэтай энергіяй? Ну, в свеце шмат даволі вытворцаў, якія займаюцца пастаўшчыкоў электраэнергіі з атамных станцыяў. Гэта і Японія, гэта і Великабрытанія, кампанія Westinghouse, гэта Арэва французская. Ёсць цэлы шэраг прадпрыемстваў, якія займаюцца вытворчасцю атамных рэактараў, і нават у нейкі момант яны сталіся вытворцамі тых топлівных элементаў, якія замянілі для Украіны, напрыклад, расійскую атамнае паліва для іх атамных рэактараў. А вы ж, Юрась, самі перасяленец. Так. Вы са Слаўгарада? Так. Колькі гадоў вам было? 3,5 гады, мне было ў 86-м годзе, калі выбухнуў рэактар. Ці памятаеце, што сам пераезд, новы дом, як... Вядома. Я пераехаў уже не значна больш сталым узросце, тому што вельмі доўгі час наша сям'я нажыла на забруджаных тэрыторыях, бо мы патрапілі ў тую зону, якая называлася зонай вольнага адсялення. І людзі там знаходзіліся доўгі час на гэтым месцы, пакуль улады дасягнулі нейкага ўжо мажлівасці перасяляць і гэтыя тэрыторыі. Прычым яны далі проста мажлівасць спрыяння па адсяленню, не даючы там адразу ўсіх неабходных там умоваў. Мы мянялі сваю кватэру, переезжали уже, обменявши ее на ту квартиру, которая у нас была в Славгороде. А куда переезжали? Мы переехали со Славгорода у Малиновку, микрорайон у Менску. О. Але гэта была такая частка горада, як кажуць, чарнобыльскія дамы, ці гэта... Да, это было такое чарнобыльское гетто, можно сказать, где жили люди з... Ну, я заселился непосредственно в той подъезд, где жили жыхары Слаўгарадчыны. Надо мной жил директор школы гайшынскай, у якой працавала моя бабуля, якая сябравала з гэтым директором школы. И тому, ну, для мяне шмат якія люди были знаёмыя. Насупраць дзверы ў дзверы мы жили з людьми з вёскі Засошской, и, ну, тому мы как бы разумели один одного и ведали наши семейные... Слухайте, а цікава, а вярталіся калі-небудзь у Слаўгарад? Безумоўна, шмат разоў. Я ездзіў пасля таго... Кватэру сваю бачылі? Я кватэру толькі глядзеў звонку, і вось 2 гады таму, калі я выйшаў з турмы, я наведаў Слаўгарад і падняўся на тую лесвічную клетку, там, дзе была моя кватэра. І пастукаўся ў дзверы да маёй суседкі, цёці Томы, і мы пасядзелі з ёй вельмі так эмацыйна паразмаўлялі. Бок там людзі жывуць. Моя суседка жыве в тым же самым доме, у той самай кватэры, як і 40 гадоў таму. Вельмі істотная таксама праграма, якая была, калі беларускія чарнобыльскія дзеці ездзілі да замежнікаў аздараўлюцца, кажуць. Вы былі таксама такім дзіця, і вы ездзілі да Італіі. Можа, ёсць нейкія ўспаміны, і таксама, дарэчы, пра адносіны з замежнікамі, бо ёсць такія чуткі, вось у Інстаграме я чытала, што былі замежнікі, якія уяўлялі сабе Чарнобыль такім, што калі дзеці прыязджалі, там пралі іх адзенне, так неяк рабілі нейкія працэдуры, каб таксама
не захоўвалася гэтая ўся таксічная. Цікава, вы павярнулі гэтае пытанне, тому што мы заўжды прыязджалі ў сваём адзенні і заўжды з'язджалі ў адзенні, якое нам купілі нашыя... Італьянскія мама і папа называлі іх. Але гэта не з-за таксічнасці гэтай Можа быць, з-за таго, што гэтыя рэчы выглядалі зусім не так, як прынята ў Еўропе на той час. І мы выглядалі вельмі сціпла, калі не сказаць трошкі болей. А самыя яркія ўспаміны — гэта хіба першыя дні, калі я прыехаў в Італію, і ноччу, калі я прачнуўся раптам, я зразумеў, што я адзін, што мамы няма, што нікога няма, мне 9 гадоў, я расплакаўся. Зразумела. Ніхто не прыйшоў, но раніцай Недда, гаспадыня гэтай сям'і, сказала: Юрий, я твоя итальянская мама. Супокойся, все в порядку. Я после этого не плакал и был вполне себе суцішаны яе словамі. Якая частка Італіі? Гэта цэнтральная частка, гэта Адрыятычнае ўзбярэжжа, правінцыя Тэрамо, насупраць Рыму, 170 кіламетраў праз горы. Колькі год вам было? 9, это быў 92-93 год. Гэта першы раз, калі вы патрапілі за мяжу? 92 гэта першы... Так. Ну, за мяжу. Я ездзіў у Расію. Я лічу, што гэта сям'я, з якой я... Гэта Робі, і гэта сабачка Поллі. Гэта вось сям'я разам з бабушкамі, дзедушкамі, да, гэта мы на Адрыятычным морі разам з Робі дуреем. Там можна ўбачыць вось наш культурны код. Да? Мы привезли не свой нейкі нацыянальны каларытны выраб, а прыехалі з самаварам. І гэта было так... Цяпер я разумею, наколькі гэта крынжова было. Вельмі цікава, што беларускія дзеці атрымалі такі досвед размаўляць з замежнікамі, нешта разумець, тавары, ежа, свет, які ты бачыш. І мне падаецца, вось дзеці, якія ездзілі па чарнобыльскай праграме, гэта таксама такое пакаленне адукаваных, больш такіх людзей, якія бачылі свет. Дарэчы, я вазіў дзяцей у Італію, бо я вывучаў тады ўжо ў Ін'язе італьянскую мову, і мы кожнае лета вазілі дзяцей у Італію. Але ж моя частка гэта была северная. Мілан, Бергамо... Я 2 разы летаў в Італію праз розныя аэрапорты. Першы раз это было праз Мілан, а другі раз мы прилеталі праз вайсковы аэрадром на Пескара. А таксама ведаем, што першы заробак адбыўся ў Італіі. Безумоўна, так. 9 год. Насамрэч не першы, тому што я падобную працу я выконваю сябе на радзіме, у бабулі ў вёсцы. Але грошы такія, як былі ў Італіі, а што гэта была за праца і колькі атрымалі? Ну, прилично, я скажу. Мне пашчасціла тое, што сям'я, в якой я быў, яна была даволі такая, састаятельная. Глава гэтай сям'і, Дамініка, ён працаваў у банку, а ягоная, відаць, сям'я старэйшая, бабулі, дзядулі, яны жылі ў сваім прыватным такім апартаментах, дзе быў вялікі камін. І летом яны нарыхтовывалі, як і ў нас, дровы для наступнай зімняй, так скажем, зімняга перыяду. І ім привезлі гару дроваў, і нас попросілі разам з Робі скласці гэтыя дровы ў скірду. Ну, паколькі для мяне гэтая праца была абсолютна арганічная, натуральная, то мы з Робі вельмі хутка склалі гэтую скірду, но яна, дарэчы, атрымалась даволі вялікая. Дровы былі не такія, як у нас у Беларусі, абсалютна, я скажу, нашыя лепшыя. Але за гэта мы атрымалі по-моему, 1000 ці 2000 лір. Гэтага было дастаткова, каб проста нам дваіх гуляць. Там побач ёсць такі файны горад Альба-Адрыятіка, дзе адбываюцца розныя фестывалі, там просто это цуд такі Діснейленд на мінімалках. І вось мы ў тым Альба-Адрыятікі мы правялі некалькі цудоўных гадзінаў, гуляючы ва ўсі падряд гульні. Я все попробовал, все, что только можно. И стрелялки, и бегалки, и гонялки, все, что было там, я все это пожил. 10-30 евро на сегодняшний день. Я не могу сказать... Я не памятаю, 10 так. Это были там, мне дали 2 бумажки. Сур'ёзна, на той час это был сур'ёзный заробок. Ну, для Італії мне хапіла. Мне хапіла для маего здоўнага вечарынкі. А вы пасля кіравалі, вы з'ездзілі ў Італію, калі былі малым
потым вы кіравалі чарнобыльскай камісіяй партыі БНФ і таксама апрача іншага арганізоўвалі аздараўленне беларускіх дзетак. Што зараз? Ой, гэта было не зусім аздараўленне, гэта хутчэй быў маніторинг. Таму што я ўжо быў на той час даволі сталым еще маладым чалавекам, і я працаваў разам з такім знаным вельмі навукоўцам, акадэмікам Іванам Нікітченка, які, ягоная фактычна была, наверное, найвышэйшая чалавечая жыццёвая роля. Гэта той чалавек, які ратаваў беларусаў ад Чарнобылю. Бо ён быў вельмі дасведчаны ў пытаннях харчовай бяспекі, і ён займаўся тым, што адсочваў разам з інстытутам Белрад, з прафесарам Нестеренко, накаплення дозаў радыяцыі ў дзетак, якія все яшчэ працягвалі пражываць на забруджаных тэрыторыях. І вось мы разам з ім, мы адпраўляліся в экспедыцыі, везлі з сабой апарат СІЧ, і там вымералі ўзровень радыяцыі, быў аператар сертыфікаваны. Я хутчэй удзельнічаў як арганізатар, менеджер, які дапамагаў гэта рабіць. Ну і пасля яны, спецыялісты, которые былі з намі, яны выпісвалі пэўныя парады, рэкамендацыі для дзетак, у якіх абнаружвалі пазавышаны ўзровень радыяцыі. А што зараз з гэтымі праграмамі ці аналогічна? Все закрыта. Больше дзяржава экспрапрыявала полностью права моніторинга накаплення дозаў радыяцыі ў насельніцтва. Гэтыя ўсе мажлівасці больш закрыты. Іх няма. Мае знаёмыя італьянцы, да якіх прыязджалі дзеці, яны дагэтуль не разумеюць, а чаму? Яны робяць так, а чаму? Чаму закрылі? Мы ж самі ўкладалі свае грошы, італьянцы кажуць, мы ж самі ўкладалі свае грошы. Мы ж нічога ад дзяржавы беларускай не патрабавалі. Чаму? Гэтыя дзеці ездзяць, глядзяць на шырокі свет, глядзяць, як жывуць у Еўропе. Больш за тое, гэта ўжо не чарнобыльскія праграмы, а адукацыйныя праграмы. Яшчэ горш, не трэба развівацца. Дзякуй вялікі, гэта заўсёды дыскусія вось гэтым сканчаецца. З намі быў Юрась Міляшкевіч, кіраўнік чарнобыльскай камісіі партыі БНФ. Дзякуй вялікі, што распавялі пра гэты досвед. А нас ужо чакае Андрэй. Я яго бачыў і да яго іду. Сот раз вам паўтаруся, што я трошкі падобны да беларускага КДБ, бо я лазіў па соцсетках нашых дарагіх беларусаў і гляджу, што цікавага распавядаюць нашыя землякі у сацыяльных сетках, інстаграмах, тэлеграмах і тиктоках. Пачнем непасрэдна з першага тиктоках. Значыць, першае, выдатны прыклад таго, як гумар дапамагае пражыць суровую эканамічную рэчаіснасць. Кажуць, што час, і я пацвярджаю, гэта грошы. А вось у выпадку з менскімі коштамі на кватэры час працуе выключна супраць вашага гаманца. Калі вы думалі, што адкладаць грошы на жыццё, на жыллё, прабачце, на жыллёвыя квадраты, гэта добры план, то вось вам кароткая храналогія таго, як нашыя мары аб уласнай, хаця б аднушцы дзе-небудзь, дзе ты, у Мінск-свеце, няхай. О, не-не-не, што, Мінск-свет? На трактарным заводзе. Як гэта называецца? Чалавейнік. Так, не ў чалавейніку, а ў... Трактарны, на трактарным, на аўтазе. Як мары на трактарным або на аўтазе на одну маленечкую 30-метровую аднушечку становіліся ўсё больш элітнымі. Глядзім і спрабуем не плакаць. У меня есть 30 тысяч. Что вы можете предложить? Могу предложить однушку в Минск-мире. У меня есть 40 тысяч. Что вы можете предложить? Могу предложить однушку в Минск-мире. Найду себе. У меня есть 50 тысяч. Что вы можете предложить? Могу предложить однушку в Минск-мире. У меня есть 80 тысяч. Что вы можете предложить? Могу предложить однушку в Минск-мире. Ну, ось так вот храналогія часу ідзе. Я памятаю той час, калі напрыканцы 90-х, на пачатку 2000-х, 10 тысяч доляраў каштавала аднапакаёвая кватэра. Так, 10 тысяч. Але не ў мінскім свеце. Не існавала тады. Мінск-свеце можна было бясплатна ўхавацца. Так, тады быў яшчэ аэрапорт Мінск-1. Так. Мінск-света, там, дзе аэрапорт... Я думала, гэта дзе крама Данамол. Данамол, не, то Уруша. Мінск-маяк, маяк Менск. Так, на ўсходзе. Дзякуй. Калі вы там у гэтым доме, напішыце Дзянісу, што ён нічога не разумее ў сучасных... Не, чалавейнік, гэта так называецца. У людзей там хаты, яны зараз глядзяць. Дарэчы, давайте так, вось калі вам не падабаецца, што кажа Дзяніс, а падабаецца, што мы, стаўце сардушкі. Калі падабаецца, што Дзяніс, тады стаўце вось гэты вялікі палец.
Гэта вельмі складана зараз. Вось. Так, Галасуйце Сістэма. супраць нашага кандыдата, калі ну ласка. то вырашылі, галасуйце, а я Давай, пасля што спраўджу. Значыць, куды беларусы могуць самастойна, это пытанне да вас, і без усялякага прымусу збірацца вялікімі натоўпамі чэргамі. Ну, няхай на канцэрт, Каць, на Меладзе, да прыкладу. Няхай. Не, Александр Саладуй, ты што, які Меладзе? Маленькая была зовага, без прымусу, а па без сваім прымусу. уласным жаданні. Па грыбы, Па няхай. грыбы. Ну добра, канцэрты, гэтак далей, нейкія атракцыі цікавыя, але аказалася, што нашы людзі яшчэ лепшыя, чым мы пра іх з вамі думаем, паміж іншым. У Менску велічэзны натоўп сабраўся не за квіткамі на шоу, а на біблія-ноч. Так. У бібліятэку нацыянальную. Сапраўды ажыятаж быў вакол кніг і ведаў. Сёлета Алмазу нашаму спаўняецца 20 гадоў. Як бы мы не ставіліся да яго архітэктуры. Але скідваліся ўсе, Скідваліся ўсе, то і гуляць мусяць усе. І вось зараз мы з вамі паглядзім, колькі жадаючых прыйшло павіншаваць любімую бібліятэку. Увага на экран. Вось мы бачым ужо ўнутры. Што там уласна адбывалася? Тысячи людей, сотню смешак, мора натхнення. Там были майстер-классы, презентации книг, гульни, шашки, шахматы, там и всякие розные іншие атракции. И все это было не только в Национальной библиотеке, але еще в 149 местах, библиотеках по всей краине. Ну там нейкі рэйф, я чула. Книжный рейв, книжный рейв. А так, а вы былі хоць раз у бібліятэцы гэтай, у Я Алмазе? был. А В ты? Алмазе нет. Вось, я быў, там ніколі же ніколі не бачыла. буфет. Які буфет? Я адхадзіў усё сваё жыццё у Ленінскую бібліятэку. Потым дзіцячая бібліятэка, я не памятаю каго. Разом с Лениным он ходил. На Козлова, дзіцячая бібліятэка. Потым моя бібліятэка каля крамы «Океан», бібліятэка нумар 5. Цябе вылікую, ты мяне вылікую. Нумар 5. І Ленінка. І вось жа іронія лёсу. Мы, беларусы, значит, стагоддзямі з вами маралі, як турыстам вам абодвам распавядаю, стагоддзямі маралі, каб у нас былі высокія горы, напрыклад, на Беларусі раўніннай, каб сваё сапраўднае мора файнае. А ў выніку жыццё нам, беларусам, падкінула пясчаную буру, як у Сахары. Але таксама прыгожа. У Стоўбцах, у мікрараёне Паўночны, людзі літаральна не бачылі ўласных рук. Паглядзіце толькі на гэтыя здымкі. Вецер зносіць з ног. Пясок рэжа вочы так, што сонцаахоўныя акуляры нават не ратавалі. Такая ж карціна была шмат у якіх рэгіёнах, у Іўеўскім раёне, Рагачове, ну і ўздоўж трасы М1. Гэта менавіта з Сахары? Безумоўна, не. Гэта падымае з беларускіх палёў. Навукоўцы кажуць мудрагеліста вось пра гэта, што гэта дэградацыя тарфянікаў і всякія іншыя, і пылавы пазёмак. На справе ўсё прасцей. Мы асушылі балоты, меліярацыя штодня. Не мы, а вы. Не мы, а вы. Да, асушылі балоты, палі засталіся без расліннасці, а веснавы дэфіцыт ападкаў ператварыў урадлівую глебу нашу у пыл, які цяпер лёты над галовамі. Вось такое вот не гора, не мора, але ты Прызнайце, пісьменнік паэт. Не, ён паглядзеў наш выпуск з нашым госцем, які распавядаў пра меліярацыю. Так. Агулам, добра, у высокіх каметах увесь час кажуць пра меліярацыю і вось яе наступствы. А мы тым часам, шановне спадарства, нагадаем вам пытанне дня. Што ў вашым жыцці змяніў Чарнобыль? Колькі вам было гадоў? Як вы памятаеце тыя дні? Мабыць, вам хтосьці распавядаў. У літоўскім горадзе Вісагіна, што ўсяго за 25 кіламетраў ад Беларусі, больш за палову жыхароў нарадзіліся не ў Літве. Усё таму, што горад быў пабудаваны ў 1975 годзе адмыслова для будучых работнікаў Ігналінскай атамнай станцыі. Сюды на будоўлю і працу з'язджаліся спецыялісты з усяго Савецкага Саюзу. Пасля таго, як Літва зрабілася незалежнаю, адной з умоваў уступлення краіны ў еўрапейскі звяз сталася закрыццё Ігналінскай АЭС, дзе выкарыстоўваўся рэактар такога ж тыпу, што і ў Чарнобылі. У 2004 годзе спынілі першы энергаблок, у 2009 другі. Владзімір Балтікаў, былы кіраўнік пляцоўкі станцыі, працаваў на АЭС 1982 года. У горад разам з сям'ёй ён прыехаў з расейскага Нарыльску, дзе таксама працаваў у энергетыцы. І хоць на момант закрыцця АЭС ён уже быў на пенсіі, але гэтую падзею успрыняў блізка да сэрца. Закрытие станции для меня лично это был как удар. Я столько вложил туда и знаний, и силы, и все. Станция бы работала еще до сих пор. Это самый мощный и самый надежный реактор РБМК.
Это неправильно, когда поставили постановку, что и начали этим делом говорить, что вот, конструкция такая, и Чернобыльская авария случилась. Это чистый человеческий фактор. Неконструктивное это дело. Монтаж реактора был там осуществлен отлично. Частка работнікаў станцыі засталіся працаваць і пасля закрыцця. Яны займаюцца яе дэмантажом. Хтосьці вярнуўся ў Расею, як, напрыклад, дачка Владзіміра. Сам ён часцяком наведвае свайго ўнука ў Маскве. Тым, хто застаўся жыць у горадзе, выплацілі фінансавую дапамогу. Так, на піку ў сярэдзіне 90-х у Вісагінасе жылі больш за 35 тысячаў чалавек. Сёння каля 18 тысячаў, толькі 20% з іх літоўцы. Пераважная большасць насельніцтва Вісагінусу застаецца расейскамоўнаю. Владзімір прызнаецца, што ён да гэтага часу не ведае літоўскай мовы. Хаця ў Савецкім Саюзе хадзіў на курсы для работнікаў АЭС. Сам Владзімір мае грамадзянства Літвы, але ў суполцы ветэранаў Ігналіны, якую ён узначальвае, да гэтага часу ёсць тыя, хто мае расійскія пашпарты. Як вынікае з размоваў з гэтымі людзьмі, для іх гэта і прынцыповая пазіцыя, і магчымасць без праблемаў ездзіць у Расею. У нас у студыі доктар навук Яраслаў Кот, былы сукіраўнік арганізацыяў медыцына і Чарнобыль і незалежная дапамога дзецям. А цяпер выкладчык Варшаўскага універсітэту. Вітаю. Што выкладаеш? Ой, я даследую. Ага. Я атрымаў дзяржаўны грант ад Навы, і мяне запрасілі прафесарстваваць Варшаўскі універсітэт. Но я і ў ЕГУ таксама, так што падтрымваю нашых. Прафесура, слухай, гэта праўда, што Майкл Джексон дапамагаў чарнобыльскім дзецям? Што гэта за гісторыя такая? Ну, ён гэта, можа, сам не ведаў, але яго менеджеры, калі пачалася вось уся гэта праца па аздараўленню дзяцей, то быў вялікі рэзананс. І Ігор Васильевич Кот і Тацьяна Александр Кон, у іх была першая праца была з ЗША, Італіі і Брытаніі. І тады іх кантакты ў ЗША, яны сустыкнуліся з менеджерамі Майкла Джексона і рабілі ўсё, там гэта ўсё было мажліва. І яны звязаліся з Тацьянай Александровнай Васильевичем Котом і прапанавалі прывезці Майкла Джексона ў Беларусь. Давайте зробім такі благадзейны канцэрт, вось, грошы з яго на... Але калі атрымалі рэйдэр яго, апынулася, што ўся краіна на той час не магла пацянуць, не было рэсурсаў, каб щось такое зрабіць. Не было ні гасцініц такіх, ні гатэляў, ні такіх стадыёнаў, там, ні такога гуку, нічога не было. А весці з ЗША гэта, А гэта пачатак 90-х. Гэта той самы першы канцэрт на Чырвонай плошчы. І тады вось яны звязаліся з Тацьяна Санна і Ігор Васильевич, яны звязаліся з маскоўскімі якімись-то там прадпрымальствамі і дамовіліся, што те як-то дапамогуць беларускім дзецям, а за гэта мы кантакт аддаем і дапамагаем прывезці на Чырвоную плошчу. Ну і вось арганізацыі вось так зрабілі і прывезлі. І там все ўжо арганізавалі, уже там. Ну і за гэта нам немножечко беларусам таксама благадзейнай арганізацыі адсыпалі грашэй. Я не ведаю колькі, там гэта такая старая гісторыя, но можа там калі паглядзець, как-то так можа что-то можна знайсці дзесьці. Але Майкл Джексон не адзіны, хто спрабаваў ратаваць беларускіх дзяцей і далучацца з зорак. Вось некаторыя самі ладзілі канцэрты, некаторыя пералічалі грошы, некаторыя там нейкую дапамогу самі арганізоўвалі. Хто, вось якія імёны яшчэ ёсць? Лучано Павароці. Ён прыязджаў, і яго жонка до рэвалюцыі 20-го года мы нават з яго вдовой яго, не папярэдняй жонкай, вдовой. Мы з ёй размаўлялі і планавалі прывезці ў Беларусь. Гэта прыйшлося адкласці некалькі разоў, таму што як толькі даведаваліся, што мы яе прывозім на перамовы, то адміністрацыя з намі звязвалась, такая, у прэзідэнта ёсць жаданне сустрэцца. І мы такія, не атрымваецца. Но таму што Тацьяна Санна Кот, таму што вось у нас адна з кіроўцаў арганізацыі
арганізацыі яшчэ і рыцар італійскай зоркі, і яны на роўных маглі абшацца і зараз вот размаўлялі, таму што там якісь новыя рахункі что-то павароце знаходзіла яна там, якія на благадзейнасць для нашых дзетак таленавіта хацела. Крыс дэ Бург дапамагаў. Я не ведаю, што там за гісторыя была з Полом Маккартні ў медыцыны Чарнобыля, што щось было. Крыс дэ Бург узагалі на карпаратыў, гэта было 95-96 навагодні карпаратыў благадзейных арганізацый на сваём летаке прылецеў у Мінск і просто на піяніна там Леді Інрэд пеў і раздаваў свае касеты. Вось на карпаратыве благадзейнай арганізацыі, просто з сябрамі з Великабрытаніі. Таксама, вот хтось можа памятае, но я, калі быў малым яшчэ і праз гэтыя праграмы папаўталі, сустрэўся з Мікелем Плачедо са Спрута. Лап'ёвра! Мікеле Плачедо. Толькі those who know, they know. Так. Нейкі Камісар Катані. Камісар Карадо Катані. Камісар Я Катані. ведаю гэта прозвішча, але... Гэта мужчынская рэч. Адвакат Тэразіні. Так. О, панесла, усе героі, нават тэлевізійныя. Колькі дзяцей ж год праходзіла праз праграму аздараўлення, ці ведаеш? Ну, прыкладна. Тысячы і тысячы. Толькі праз нашу арганізацыю найлепшы год было 12 тысяч на год. Але ж гэта калі мы працавалі яшчэ з Пуэрам, потым мы адмовіліся з ім працаваць. Пуэр — это партнёрская арганізацыя, яна адна з найбольшых у Італіі. Але былі і вялікая колькасць іншых арганізацый. Мы былі найбольшыя з іх, але потым, на пачатак там. Але гэта был толькі адзін з напрамкаў працы арганізацыі. Асабіста у нас 27 іншых напраўкаў было. А тут узагалі, там па спісах щось біля 200 тысячаў. Мы патрэбны разумець, што уже з часам пачалі планаваць дзіцячыя школы-інтэрнаты і так далей, планавалі ўжо ўсё лета, што дзяцей не будзе. Яны нават ежу не планавалі ім, яны на гэтым таксама эканомілі, яны іх кожны месяц адпраўлялі куда-то. І для іх гэта ўжо было запланавана. І дзеці маглі выязджаць у некалькі месяцаў. Ці ўжо некаторыя ехаць на некалькі месяцаў, але былі і те, якія ў некалькі месяцаў ездзілі. Слухай, а што гэта была за гісторыя, зноў-такі, звязаная з чарнобыльскімі дзецьмі і Арнольдам Шварцэнеггерам? Гэта, шкада, не дуже прыемная гісторыя. Гэта калі была казыра, Віка Барысаўчанка, наша сіротка, она была, аздараўлялася па нашай праграме ў ЗША. І сям'я Запата, яны вырашылі яе ўратаваць, але ўратаваць нікаму не гаворачы, не афіцыйна, а просто не прывезлі ее да аэропорту на летак. Калі ад'язджалі. І яны арендавалі, потым апынулася, арендавалі дзесьці ў гарах там якусь маленькую там маленькі такі фермачку, і там прыхоўвалі дзіцёначку. Яна засталася там? Мы змагаліся, і вось Шварцэнеггер, яго служба бяспекі, яна дапамагала шукаць, тому што гэта дзіцёнак іншай дзяржавы знік, калі ён быў кіраўніком дзяржавы, можна сказаць, губернатарам Каліфорніі. Так, губернатарам Каліфорніі. Так, і вось паколькі з суучредителей я быў адзіны англамоўны такі бегла, я размаўляў з яго службай бяспекі і з ім раз паразмаўляў, дуже так патрэбна было, і ён персанальна дапамагаў шукаць. У нас, да. І, слухай, пасля гэтага... Быў другі кейс? Яшчэ другі кейс, Віка Мароз. В Італіі таксама. Но амерыканскі кейс, ён быў вельмі знакавы. Чаму? Віка Мароз была раней, да. Таму што пасля амерыканскага кейсу Лукашенко прыкрыў усе аздараўленні дзяцей-сірот з краінамі, з якімі не мае міжнароднай дамовы. І стварыў дэпартамент па гуманітарнай... Не, ён быў да гэтага гуманітарны. Гуманітарнай дзейнасці ён кантраляваў усе фонды і працу, грошы, таму што на пачатак былі мутныя арганізацыі там і так далей, як і в Украіне нават там хто прыязджаў з амбасадораў з Украіны, у них не было даверу для некамерцыйных арганізацый, але з часам яны пачыналі давяраць. І
бача, што у нас кантроль дзяржавы быў большы, і ну, все, яны там кантралявалі, колькі грошай прыходзіць, статыстыку іх і так далей. Таму што асабіста напрыканцы, вось уже вот, 10-х, 2010-х, и так далее, там нават, чтобы снять податки з суммы, по кожнай сумме патрэбна было подпись президента. То есть ён персонально все здымаў. Яны там настолькі боялись, что щось. Но как бы и тому и кошт кожнага дзіцёнка быў больш, потому что патрэбна больш папер рабіць і гатуваць, больш часу згубляць на гэта. І таму і кошт для партнераў замежных быў больш, тому что ну, больш грошаў на гэта ўходзіла. Ну, зразумела. Ім патрэбна больш грошай збіраць. Так. Слухай, а што цяпер? Куды цяпер беларускія дзеці ездзяць? Ці ездзяць увогуле? Ну, па-перш, забарон там якія-то дамовы зрабілі, ЗША так і не зрабілі потым дамову на аздараўленне. Але гэта абмежаванне не дакраналася інвалідаў, і яны, дзеці-інваліды, яны маглі ездзіць. І сямейныя дзеці таксама, але не ў групах, а індывідуальна таксама. І зараз ездзяць індывідуальна. Увы, іншаземная дапамога была перакрыта 2020 года. Ввогуле, чарнобыльскіх фондаў у Беларусі не існуе. Ну, у мяне немає просто зараз такої інфармації, але працаваць з фінансавай падтрымкай замежжа немагчыма. Але мы все ведаем, што былі арганізацыі, у которых кіраўнікі былі КДБшнікі. І гэта заўсёды было такім трендам, КДБ внедраў сваіх людзей, і лепш кантраляваць грошы, якія прыходзяць на дэмакратію самім. Таму і некаторымі арганізацыямі кіравалі КДБшнікі таксама. Чаго яны не дакантралявалі Ціханаўскую? Вось яна. Я ведаю, як гэта бывае. Яна паехала па чарнобыльскай праграме ў Ірландыю. А пасля вось што вырасла прэзідэнтка элект. Ну што гэта так? Давайте паглядзім ролик і пракаментуем таксама. Без гука, так? Гэта яна ўжо сустракаецца з сваёй сям'ёй ірландскай ужо як асоба, якую ведае, ну, я так разумею, вялікая частка свету. Вось чаму спадарства КГБісты не пракантралявалі, акрамя грошай, яшчэ якія каштоўнасці прывіваюць беларускім дзеткам? І айцішнікаў не пракантралявалі. Они не зразумелі, што айцішнікі адносяцца да чыноўнікаў як да абслугі, як і павінна быць. Гэта паблік-сервіс. Ну так. А яны думалі, што будуць як у радзянскія часы. О, гэта якісь дзяржаўны. І яны скардзяцца на них на абслугу. І гэта, ну, праблема ў тым, што грошы так. Ну, і таксама, ну, патрэбна было вялікая колькасць грошэй на тое, каб вот нашчадкі Чарнобылю можна было штосьці зрабіць. Мы ж рабілі вось і гэты анкалагічны дзіцячы хоспіс, таксама наш праект быў, якім Гарчакова кіруе. Гэта на пачатку яна была кіраўніком аднаго з нашых праектаў. Яна яго пачынала, як наша арганізацыя. Потым там былі гісторыі, на которых мы зразумелі, што было лягчэй зрабіць гэта яе, таму што яе таксама былі іншыя там моменты, якія рабілі больш стабільным праект, і ён уже стаў незалежным. І там Дома Марыі, ну, вялікая колькасць чаго. І потым гэта дзяржава ўжо глядзела на практыку некамерцыйных арганізацый, амаль што як і ў цывілізаваным свеце, і адаптавала штось. Но калі яна щось адаптавала і рабіла дзяржаўным, гэта становилось вельмі цяжка рабіць незалежна, тому што вось калі у нас Дом Марыі для дзяцей, не маючых юрыдычнага статусу, якіх ні бацькоў, ні дакументаў, калі яны зрабілі афіцыйнымі, то там больш патрэбна было, каб было працаўнікоў, чым дзяцей. Гэта стала дуже каштоўным. Ну так, ну... А ці гэта, ну вось калі шчыра так, дапамагло, напрыклад, ну зразумела, некаторыя імплементаваць праекты дзяржава не можа, яна глядзела на НКО. А, напрыклад, вось гэты фінансавы кантроль і такая вось давер, які дзяржаве давалі замежнікі, гэта дапамагло ці ўсё сапсавалася з прыходам дзяржавы ў гэтую праграму? І дапамагала, і не, таму што мы былі ў 90-х, гэта 90-е. І вось Украіна пры ўсёй волі і ўсём пазітыўным, што ёсць у краіне, крэатыўнасці і так далей, там ўсё-такі гэта было як быццам 90-е, там яшчэ ўсё яшчэ.
там без контролю такія мы як падлеткі людзі рабілі гэты аб'юз волі і не разумелі, не думалі о том, што будзе ў будучыні, тому што не ведалі, што будзе заўтра, і рабілі тут і зараз. І таму, можа, без кантролю было бы цяжэй пратрымаць якусь даверу трымаць. Але і таму, што калі дзяржава падключалася, яны прыхадзілі, і яны персанальна маглі з партнёрамі сустрэцца, былі людзі, і партнёры бачаць, што гэта на дзяржаўным узроўні, і так далей. І гэта было лягчэй. Але і сістэма працы з дзецьмі чарнобыльскімі асабіста была не дрэнная. Все краіны казалі, што ў нас добрая, але былі і мінусы. Дзеці, якіх адпраўлялі вялікая колькасць, яны не ўсе біліся такімі, як папярэдні спікер, з якім мы в адном рэгіёне былі дзіцямі. Чарнобыльскімі там ездзілі в Італію разам, мажліва. Вельмі цікава, што вы сустрэліся ў студыі раніцы з Белсатом. І не ўсе такія, у некаторых праблемы, тому што яны не навучыліся, як рабіць памылкі падлетком сваім узросце. Іх кантралявала дзяржава, там школы-інтэрнаты і так далей, а потым ім заўсёды давалі ўсё толькі таму, што яны ёсць, а потым яшчэ і квартыры давалі. Так, гэта вялікая праблема. Няма навыка сацыяльнага, каб грошы трэба зарабляць. Прапівалі. А шкада, што тыя, хто не шоў гэтым шляхам, а рабілі што ёсць там дзіцяці, якія, вось я зараз імён не буду, тому што яны яшчэ ў Беларусі, якія не ішлі там в ПТУ, а потым атрымалі квартиру, яе прапівалі, а яны пашлі до універсітету, там рабілі там, пашлі там працаваць на тэлебачанні, там щось. Яны сірот, якія сябе зрабілі, але таму што яны пашлі в універсітэт, яны навучаліся даўжэй і не атрымалі квартиру, як іх менш разумна. І гэта вялікая праблема была. Сацыялізацыя. Патрабіцельства. Ой, слухай, дзяк вялікі. Дзякуй вялікі. З намі ў студыі быў Ярослаў Кот, доктар навук, былы сукіраўнік арганізацыі «Медыцына і Чарнобыль», ды незалежная дапамога дзецям, а зараз выкладчык Варшаўскага універсітэту. Прафесар. Это так прыемна казаць. Так. Профессор у свеце беларускага. Гэтага месяца распачаў. А мы вяртаемся на атомную станцыю ў Літву, і падчас дзесяткаў год закрыцця, вось яна зараз не зарабляе на электраэнергіі. Чым там усё ж такі займаюцца? Глядзім трэцюю частку рэпартажу. Пасля аварыі на Чарнобыльскай атамнай станцыі ў Вісагінасе, дзе ў той час яшчэ працавала Ігналінская АЭС, у 1995 годзе стварылі сімулятар пульту кіравання. На ім навучалі і рыхтавалі аператараў станцыі. Яго з'яўленне сталася адказам на высновы расследавання. Адной з галоўных прычынаў Чарнобыльскай катастрофы прызналі чалавечы фактор. МАГАТЭ приняло такое, как постановление рекомендационное, конечно, но оно, в принципе, обязывало атомные электростанции вообще по всему миру ставить вот такие вот тренажеры, симуляторы, которые должны были имитировать реальную работу пульта управления и давать возможность операторам, прям как бы на такой копии тренироваться. На тренажеры можно было отпрацовывать запуск и спынение энергоблоку, реакцию на техничные неисправности и дзеянне у аварийных выпадках. Цікава, што ўзнавіць сітуацыю аналагічную Чарнобыльскай на ім немагчыма. Як это праверылі і чаму яе не ўдалося стварыць. И как-то была такая вот международная конференция, где были там из Франции, из Америки, вот из Чернобыля приехали специалисты. И после там каких-то теоретических сессий, после семинаров, была всем предоставлена возможность, поиграть, в общем. То есть всех позвали сюда, на пульт управления. А все, что касается реактора, это специфические РБМК-реакторы. Их понимали только вот эти специалисты из Чернобыля. Они, естественно, сразу вот туда побежали, встали. И говорят инструктору, так, Константин, мы сейчас подорвем ваш реактор, ты нам не мешай. Вообще, вот иди и не мешай. А он им так смотрит, говорит, да знаете, я вам вот даже помогу. Вот давайте попробуем. И вот, конечно, пытались они, Константин им помогал как мог, но, увы, не получилось у них подорвать наш реактор, потому что все системы уже были сделаны таким образом, что
Просто даже подойти вот к той ситуации, что возникла в Чернобыле, у нас было невозможно. Пацікавіліся у Анастасіі, як яна ўспрымае блізкае да ейнага гораду размяшчэнне Астравецкай АЭС, ці ў курсе навінаў пра яе. Яна адказвае, што стараецца не паглыбляцца ў тое, як працуе АЭС у Беларусі. Чым менш ведаеш, тым лепш спіш, тлумачыць яна. То есть если технологически, можно много чего там придумать, но потом придет человек и вообще не ясно, что сделает, тогда очень сложно. То же самое вот с Островецкой станцией, как, проект, может, и неплохой, да, то есть все там в порядке с проектом, но строили вот согласно проекту или нет? Вот откуда мы знаем? Яшчэ падчас будаўніцтва Астравецкай АЭС Літва і еўрапейскія структуры ўздымалі пытанне пра празрыстасць праекту, выбар пляцоўкі і выкананне міжнародных працэдураў бяспекі. А ўжо пасля запуску Еўрапарламент выказваў занепакоенасць недастатковай адкрытасцю ў выпадках аварыйных адключэнняў. Тым не менш, як показала наша апытанка, у жыхароў Вісагінусу праца беларускай станцыі сур'ёзнай трывогі не выклікае. Анастасія ў гэтым выпадку хутчэй вынятак. А ў нашай студыі Віктор Шукіловіч і яго рачанец. Віктор, вітаем. Вітанні, Кацярына, вітанні, Дзяніс, вітанні, шаноўнае гаспадарства. 40 гадоў таму на атамнай станцыі ў Чарнобылі адбылася самая буйная тэхнагенная, гэта значыць, узніклая ў выніку людской дзейнасці катастрофа. Пацярпелі дзясяткі, сотні тысяч чалавек, сотні селішчаў былі адселеныя, а радыёнукліды, выкінутыя ў атмасферу, працягваюць, на жаль, адмоўна ўплываць на нас і нашае здароўе дагэтуль. Таму нават на сённяшні дзень вельмі цяжка ацаніць усе наступствы аварыі ў Чарнобылі. У беларускіх і украінскіх гаворках Чарнобыль – гэта палын, які, як падкрэсліваюць, і даў назву селішчу Чарнобылю. Атрутная зорка палын, праз якую прагорклі шматлікія рэкі і водныя крыніцы, згадваецца ў сваю чаргу у адкрыцці Яна Багаслова, або інакш апакаліпсісе, у Бібліі. Шмат хто з тлумачальнікаў біблейскіх прароцтваў бачыць сувязь паміж гэтым даўнім прадказаннем і надзвычай згубнай для чалавецтва катастрофай у Чарнобылі. Вобраз зоркі палын стаў галоўнай метафарай нацыянальнай трагедыі беларускага народу пад канец 20-го стагоддзя. Як волі паветра глынуў, ды стане не светла, а горка, паўсюль даўкі пах палыну, а ў небе распятая зорка. Маўчыць, нібы камень зямля, палын невядомасцю свеціць. Што будзе пасля? Не скажа ніхто ў гэтым свеце. Ёсць праўда адна, праўдай жыць. Няхай і суровай, і горкай у небе над намі стаіць, як знічь, палыновая зорка. Гэтак прамовіў беларускі паэт Сяргей Законнікаў у паэме «Чорная быль». Цяпер жа і само слова «Чарнобыль» стала агулам сімвалам вынішчальнай, незваротнай катастрофы, прычым не толькі ў фізічным значэнні. Часам кажуць пра духоўны Чарнобыль, маючы на ўвеце разбураны унутраны свет чалавека ці цэлага грамадства. Праз аварыю на атамнай станцыі тысячы людзей былі вымушаныя пакінуць свае селішчы, месцы, дзе стагоддзямі захоўваліся традыцыі, лакальная мова, унікальныя песні і абрады. Услухаемся ў назвы некаторых ужо няісных вёсак, вёсак прывідаў. Курганіца, Вяжышча, Салабута, Печанеж, Доўгі Лог, Жавуніца, Перасяцінец і сотні іншых. Перасяленне ў гарады ці іншыя рэгіёны прывяло да распылення народу, а чалавек без роднага кута быў пазбаўлены сувязі з памяццю, з продкамі, з месцамі сілы і духоўнага апірышча. Як радыяцыя робіць зямлю неўрадлівай, так і адсутнасць сваёй уласнай жывой культуры робіць нацыю духоўна бясплоднай.
Рыгор Барадулін падсумаваў гэта наступнымі словамі. Няўжо гэта ў радыёактыўным пыле задыхнуцца нашыя песні, нашыя казкі былі, і ўсё жывое ў вочы свяціл, зямля атрасе, як пыл. Аварыя ў Чарнобылі выбіла глебу з-пад ног тых людзей, якія верылі ў навуку, развіццё і тэхнічны прагрэс. Гэта спарадзіла экзістэнцыяльны крызіс, прынесла пачуццё пастаяннай трывогі. Нябачная, але адчувальная пагроза, усюдыісны страх, які паралізуе душу і змушае стыгнуць нутро, скоўвае металічнымі прутамі творчую фантазію і палёт думкі. Усё гэта цягне за сабою апатыю і маральны крызіс. Калі ты не ведаеш, ці будзеш жыць заўтра, ці будуць здаровыя і бяспечныя твае дзеці, каштоўнасць нават маральных прынцыпаў часта змяншаецца, адыходзіць на другі план. Часам чалавек гатовы пайсці на здзелку з д'яблам, здольны ахвяраваць тым, у што так аддана верыў цягам доўгіх гадоў. Гэтак адбываецца атручэнне душы, нявер'ем і роспаччу. Прайшло ўжо 40 гадоў, але дагэтуль мы з вамі стаім на выгаралым, выпаленым, знявечаным і пакрытым куродымам ды абвугленымі галавешкамі пажарышчы духоўнага Чарнобылю. Любыя сябры, хай жа чарговым прароцтвам стануцца радкі з пачатку мінулага стагоддзя пакутніка, мучальніка савецкіх лагераў Уладзіміра Дубоўкі. О, Беларусь, моя шыпшына, зялёны ліст, чырвоны цвет, у ветры дзікім не загінеш, Чарнобылем не зарасцеш. Дзякую. Дзякую вам за гэтыя словы, дзякую, гэта вельмі, вельмі пяшчотна. Слухай, мы ведаем, што ты сам з Ашмяншчыны, так? Так, я з мястэчка Жупрана, родам з Ашмяншчыны. Гэта недалёка ад цяперашняй Астравецкай атамнай электрастанцыі. Так, вельмі блізка, блізка. Як на цябе адбілася аварыя на ЧАЭС? Ведаеце, я калі быў зусім маленькім яшчэ дзіцём, я не ўсведамляў, што адбываецца ў 80-х гадах, але я дагэтуль памятаю, як нейкія людзі, тады як мне падаваліся, я проста гуляў на вуліцы, нешта мерылі апаратамі спецыяльнымі, і гэтыя апараты піпкалі. Піп-піп-піп. І я цяпер усведамляю, што гэта, не ведаю, можа, нейкія навукоўцы, лічыльнік Гейгера. Студэнты. Так, яны мерылі, замервалі фон радыяцыі ў той час. І я памятаю, што вось яны нам, дзецям, казалі: хавайцеся, ідзіце адсюль, па дамах, ідзіце. І цяпер я ўсведамляю, што як гэта было небяспечна, насамрэч, у тыя часы 80-е гады. Як усіх гэта закрывае. А яшчэ да нас на Ашмяншчыну, бо наша Ашмяншчына лічылася чыстай зонай, умоўна чыстай зонай, прыехала жыць вельмі шмат перасяленцаў. Вось з гэтых самых чарнобыльскіх вёсак адселеных, пра якія я сёння згадваў, вельмі шмат. У мяне аднакласнік быў адтуль з чарнобыльскай зоны. Была адна з настаўніцаў нават адтуль, таксама з Гомельшчыны, перасяленка. Гэта была вялікая патрыётка Беларусі. Вось нехта кажа, што усход Беларусі, ён такі зрусіфікаваны, ён там амаль не мае ніякіх патрыятычных пачуццяў. А гэтая настаўніца была вельмі адданай асобай Беларусі і беларускай гісторыі. І, дарэчы, гэта адна з тых настаўніц, якая заўважыла мой акторскі талент некалі яшчэ ў школе. І вось вы тут. І пастаянна прасіла мяне ўдзельнічаць у мастацкай самадзейнасці. Добрая настаўніца, бо мы бачым, які вучань. Без перабольшвання можна сказаць, што амаль усе жыхары Беларусі пацярпелі ці церпяць дагэтуль ад чарнобыльскай аварыі. І вось зараз практычная інфармацыя, якія медычныя аналізы мы ўсе павінны рабіць штогод.
Кожны з нас паступова ператвараецца ў жывы накапляльнік цэзію і стронцыю. Самая небяспечная радыацыя цяпер не звонку. Яна ў нашай талерцы, у вадзе і харчах. Яна дзеяць павольна і ціха. Таму адзіны спосаб захаваць здароўе – не паніка, а халодны разлік і прафілактыка. Нават калі вы ўсё жыццё пражылі ў сталіцы ці на поўначы Беларусі і ніколі не былі ў зоне заражэння, раз на год вы абавязаныя прайсці базавы кантроль. Гэта ваш мінімальны ўнёсак у сваю будучыню. Першы крок – візіт да тэрапеўта. Не грэбуйце агульным аглядам, абавязкова здайце агульны аналіз крыві з лейкацытарную формулаю. Медыкі будуць глядзець на колькасць лейкацытаў і лімфацытаў. Менавіта ваша крывятворная сістэма першую падае сігнал СОС, калі радыяцыйная нагрузка робіцца крытычнаю. Абавязкова зрабіце ультрагукавое даследаванне шчытападобнай залозы. Гэта наш орган-мішень, які больш за іншых пакутуе ад радыяцыі. На ультрагуку дактары пабачаць, ці не з'явіліся там вузлы альбо пухліны. Але ёсць яшчэ адзін момант, пра які часта забываюць. Зрабіце УГД малочных залозаў. Прычым гэта датычыць і жанчын, і мужчынаў. Радыяцыя не выбірае полу, а ранняе выяўленне паталагічных зменаў ратуе жыцці. Каб дапоўніць карціну, здайце кроў на гармоны. ТТГ – тырэатрапны гармон і свабодны тэраксін. Т4. Гэта пакажа, наколькі эфектыўная ваша шчытападобная залоза кіруе абменам рэчыву і ці стае арганізму сілаў на самааднаўленне. Калі вы жывяце на Гомельшчыне, Магілёўшчыне ці Берасцейшчыне альбо часта бываеце там, ваш кантроль павінен быць больш глыбокі. Абавязкова прайдзіце січ-кантроль. Гэта спектраметрыя выпраменьвання чалавека. Спецыяльны датчык палічыць кожны гама-квант у вашым целе. Калі ўзровень цэзію павышаны, гэта жорсткі сігнал. Тэрмінова мяняйце дыету. Забудзьцеся на мясцовыя грыбы, ягады, дзічыну і хатняе малако. Таксама патрабуйце ад тэрапеўта скіравання на аналіз узроўню гамацыстеіну. Павышэнне гэтай амінакіслаты наўпрост звязанае з хранічным атручваннем радыяцыі і вядзе да паражэння судзінаў і сэрца. У кожным беларускім доме павінна быць трывожная паліца. Калі раптам штосьці здарыцца, у вас будуць лічаныя хвіліны. Удома трэба мець йодыд калію ў таблетках. Ён блакуе шытападобную залозу, каб яна не ўсмоктвала радыёактыўнага йоду. Запомніце, ні ў якім разе не піце звычайнага спиртового йоду. Вы просто спаліце себе страўнік і стратавод. Таблеткі прымаюцца толькі пасля афіцыйнага апавяшчэння. Рэспіратары класу FFP3. Толькі яны здольныя спыніць радыёактыўны пыл. Звычайная маска тут бескарысная. Энтерасарбенты. Нават просты актываваны вугаль павінен быць пад рукою, каб хутка звязаць таксіны ў кішачніку. Мы не будзем заклікаць вас кінуць курыць ці зусім адмовіцца ад алкаголю, бо дарослыя людзі самі робяць выбар. Але зразумейце, для арганізму, які штодня змагаецца з радыяцыяй, любыя іншыя хваробы праходзяць значна цяжэй. Таму зрабіце тое, што рэальна. Падлячыце зубы, не адкладайце неабходных аперацыяў. Дбайце пра вочы і кантралюйце хранічныя хваробы. І расстаньцеся нарэшце з міфам, што алкаголь вымывае радыёнукліды. Алкаголь не выводзіць атамаў з арганізму. Радыяцыя з намі назаўжды, і нашае заданне – навучыцца якасна, годна і доўга жыць з ёю побач. Дбайце пра сябе. Андруша прынес ці нам... Добры настрой і добрыя цікавосткі, мабыць. Каментары, можа. Адно, што спачатку, перад тым, як прачытаць каментары нашых шаноўных гледачоў, прыйшла такая навіна, што ў ЗША на прыёме прэзідэнта Трампа стралок адкрыў агонь. Это адбылося на вячэры... Каму? Проста у той вялікай зале, дзе адбываўся прыём вячэра Асацыяцыі карэспандэнтаў Белага дому ў гатэлі Вашингтон Хілтон. Адкрыў стралок невядомы агонь. Ужо, як аказалася, это 30-гадовы Дональда Трампа ў час эвакуявалі адтуль, і пацярпеў толькі адзін чалавек, у яго стралялі, і куля трапіла ў бронежылет. Ось такая навіна, калі ласка, пішыце в каментарах. То бок, калі куля трапіла ў бронежылет, яны на гэтым прыёме карэспандэнтаў Белага дома былі ўсе ў бронежылетах. Не, гэта быў... Некага мне нагадваў. Гэты чалавек быў акурат ахоўнікам, да, сакрэтнай службы прэзідэнта. А ў Беларусі ёсць чалавек, які заўсёды бронежылет. Пачакайце, то бок у Злучаных Штатах Амерыкі на мерапрыемства, дзе прысутнічае прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі, ахова такая, што туды можа прайсці чалавек са стрэльбай.
А вось на прэзідэнцкі бал Лукашенка ты нават з лакам для валасоў не можаш Так. зайсці. Потому что можно зробить так. Think about it. Каментуйте, калі ласка. Які навіны яшчэ ёсць? Пачнем з таго, што у нас у чаціку трансляцыі, звярніце увагу, ёсць апытаначка, дзе мы задаем нашым шаноўным гледачам пытанне. Ці вы былі ў зоне забруджання Чарнобыльскай атамнай электрастанцыі? І вось якія адказы станам на зараз. 72% наших гледачоў ніколі не былі ў зоне забруджання. 13 былі пару разоў як турыст, ну і абсалютная меншасць перасяленцы адтуль або дагэтуль там жывуць, каля 15%. Калі ласка, вялікая частка. захочваю вас прыяднацца да нашай апытанкі, паглядзіце на канале Белсат Лайв, адразу пад нашай трансляцыяй ёсць гэтая апытаначка. Ну і каментары таксама чакаем. І да каментароў мы запыталіся гісторыі з таго часу, хто што памятае, хто дзе быў. І вось нам распавядаюць, што Владзімірович нам піша, каментатар, у 1986-м. Я яшчэ быў у праекце, то бок яшчэ не нарадзіўся Владзімірович, але з апавяданняў бацькоў памятае, што яны ў той час яшчэ жылі ў Буратіі. І ў чэрвені, зусім праз літаральна месяц пасля аварыі 2, ехалі ў адпачынак у Беларусь, таму што тады асабліва інфармацыя замоўчвалася. То бок мы з гэтай гісторыі можам зрабіць вынік, што цягам 2 месяцаў людзі не ведалі пра больш за 2 месяцы, а потым гэта даносілася так. Ну, нешта там здарылася, але ж нічога кепскага, нічога дрэннага. Вось так. Нават Гарбачоў так казаў па тэлебачанню. Вось. Вот так. Дякую, Андрей. Зараз у нас што? Карысная пауза, добрыя навіны. Вось куды пайсці, культурнае мерапрыемства наведаць? Ну, каб нешта добрае, для душы. Для душы. Пачнем з Менску. У сталіцы праходзіць вялікі Японія-фэст. Выстава, якая збірае больш за 300 экспанатаў і праводзіць праз 5 стагоддзяў японскай культуры. Тут і гравюры 19 стагоддзя, і рэдкія мангі, і калекцыйнае кімано. Ёсць інтэрактыў, можна паспрабаваць зрабіць сваю мангу, ударыць у самурайскі барабан або паглядзець, як ствараецца анімэ. Фестываль працягнецца да 26 красавіка. Яшчэ адна опцыя на сёння для аматараў вінтажу. У прасторы «Ангар» пройдзе Open Шкаф and Vintage. Гэта маркет, дзе можна знайсці ўсё. Ад адзення аксесуараў да вінілу і старых фотоапаратаў. Уваход вольны, у тым ліку і для хатніх жывёлінаў. Для тых, хто сёння не паспее, у наступнае выходнае 28 і 29 красавіка яшчэ адзін Open Шкаф у 375 Place. Калі ж хочацца не рэчаў, а ўражанняў, то да канца тыдня ў Менску ў прасторы «Артель галерэя кафе» ідзе выстава «Далі і Магрыт» – гульня з рэальнасцю. На выставе будзе можна ўбачыць рэпрадукцыі і працы мастакоў, разабрацца ў сімволіцы і ідэях сюррэалізму і нават паслухаць бясплатную экскурсію. Квіткі на падзею ад 20 да 25 рублёў. А цяпер перанесёмся ў Варшаву. Сёння о 16 гадзіне ў кнігарні «Букіністка» сустрэча з пісьменніцай Настай Рагатко. Тэма ейная дэбютная кніга «Насі з сабой» і досвед пісання і выдавання тэкстаў без класічных выдавецтваў. Удзел платны, квіток 69 злотых, уключаючы «Welcome Drink». Яшчэ адзін план на сённяшні вечар – спектакль «Эмігранты» у Потым ОТ. Пастаноўка беларускіх артыстаў паводле Мрожыка пра жыццё ў эміграцыі. Працягласць каля 1 гадзіны 20 хвілінаў. Мова расійская з польскімі субтытрамі. Як адзначаюць арганізатары, гэта апошняе прадстаўленне сезону. Квіткоў засталося няшмат, а таму паспяшайцеся. 28 красавіка 18 гадзіне музей вольнай Беларусі запрашае на адкрыццё выставы «Галасы». Паводле куратараў праект ужо быў паказаны ў прэзідэнцкім палаце ў Варшаве і цяпер адкрыты для шырэйшай аўдыторыі. «Галасы» – гэта гукавыя інсталяцыі, гісторыі палітвязняў і іх блізкіх, якія можна праслухаць праз спецыяльныя QR-коды. Каб не перашкодзіць іншым і мець файны гук, рэкамендуецца браць з сабой навушнікі.
А ў сераду 29 красавіка 17:30 адкрыццё беларускай кнігарні фонду камунікату цэнтра беларускай салідарнасці. У праграме сустрэчы з аўтарамі, у тым ліку Уладзімірам Арловым, і размовы пра сучасную беларускую літаратуру. Уваход вольны. Не абмінулі беларускія падзеі і Вільню. 27 красавіка там пройдзе тэрмаядравы стендап, які працягвае фармат тыдзень раней апрабаваны ў Варшаве. Арганізатары абяцаюць вечар жартаў на тым, што адбылося з намі 40 гадоў таму. Гаворка пра чарнобыльскую аварыю. Падзеі праходзяць у межах кампаніі пасля Чарнобылю. 40 дзён разважанняў пра здароўе, памяць і будучыню, якую ладзіць зялёная сетка «Экадом» і альянс «Зялёная Беларусь» пры падтрымцы Белёв бюро. Удзел у імпрэзе цалкам бясплатны. Сябры, вітаем вас зноўку. Раніца з Белсатам, па-ранейшаму ў эфіры, 10 гадзіна ранку ў Менску, у горадні, Полацку, Маладзечна, на Шчучыншчыне, нават у вёсцы Бычкі. Ёсць такая вёска Бычкі. І па ўсей Беларусі з вами Кацярына Раіцкая і я, Дзяніс Дудзінскі. Гэта ты, так. Уявіце сабе, вы жывеце побач з атамнай станцыі і бачыце яе ў вакно. А яшчэ бачыце, як яе рэгулярна абстрэльваюць. А гэта, дарэчы, рэальнасць украінскага гораду Нетішын. Там стаіць Хмяльніцкая атамная электрастанцыя, побач з якой ужо не раз падалі ракеты. Гэта блізка да нашай мяжы, таму тычыцца нас. Рэгіён цесна звязаны з Беларусью. Тут цячэ Гарынь, гэта прыток Прыпяці, сем'і маюць сваякоў у Беларусі. Але ў тым ліку з Беларусі ідзе пагроза. Рэпартаж Юліі Макаронка. Калій йодит. Калій йодит на выпадак, на дрэнны выпадак. Хай ён не здарыцца. Таблеткі йодыду калію Наталя носіць у кашальку з пачатку паўнамаштабнай вайны. Улады выдалі іх жыхарам Нетішына як сродак абароны ад радыяцыйнага ўздзеяння, бо ў гэтым украінскім горадзе размешчаная Хмяльніцкая атамная электрастанцыя. Якщо там розказують, що щось летить... Вось калі абвяшчаюць, што нешта ляціць, мой знаёмы кажа, да не патрэбна ім гэта станцыя, гэта ж толькі вар'ят будзе страляць. А я кажу, а мы ж не з разумнымі маем справу. У мяне ўжо такое ўражанне, што ім усё адно і на інфраструктуру, і на ўсё, абы знішчыць нас і задавіць, каб мы здаліся і зламаліся. Психологічно чи якось, щоб ми здалися і зламалися. Станцыя знаходзіцца ў 3 кіламетрах ад дома жанчыны. Це Хмельницька АЕС. Але страх ядзернай пагрозы з'явіўся ў Наталі толькі ў 2022 годзе, калі АЭС стала мішэнню для расійскіх атак. Страшно дуже було, коли не могли додзвонитися до дітей. Вельмі страшна было, калі не маглі датэлефанавацца да дзяцей. Мы пачулі першыя ракеты, якія праляталі дзесьці тут побач. Я не разумела, што гэта. А муж выскачыў і кажа, ты чула, ракета летела. А для мяне гэта быў проста нейкі грукат. Выбухі паблізу станцыі жыхары Нетішына чулі неаднаразова. Варожыя войскі тэрарызуюць мясцовае насельніцтва, накіроўваючы ў бок энергаблоку беспілотнікі. За абстрэлаў АЭС часова губляла сувязь з энергасістэмай. Є побоювання, звісно, що вони можуть. Ёсць небяспека, вядома, што яны могуць трапіць і наўмысна ці выпадкова. Гледзячы, што яны робяць на запарожскай атамнай, гэты пастаянны страх, невядомасць, гэтая небяспека, яна вісіць у паветры. Пра тое, чым гэта можа абярнуцца, Наталя ведае не па чутках. Калі здарылася чарнобыльская катастрофа, ёй было ўсяго 4 гады. Жахлівыя ўспаміны з дзяцінства ўзнікаюць і сёння. Я памятаю, як мы з вікна бачили, як під'їжджали автобуси. Я памятаю, мы з вакна бачылі, як пад'язджалі аўтобусы, і з тых аўтобусаў проста выбегалі распранутыя людзі. Що це якби рвануло. Я чула, як бацькі між сабой казалі, што гэта выбухнула атамная станцыя. Тых людзей з Прыпяці прывозілі сюды. Нягледзячы на ўсю небяспеку, Наталя з Нетішына з'язджаць не збіраецца. Яе боль – гэта не толькі пагроза ад атамнай станцыі, але і пошукі мужа Александра, які знік на вайне. Це його всі речі, всі, що прислали побратими. Гэта ўсе яго рэчы, усё, што перадалі пабрацімы. Я іх не разбіраю, але час ад часу адкрываю, успамінаю, нюхаю футболкі. Нюхаю футболкі. Мужчына знік без вестак роўна 2 гады таму. Расійскі бок дагэтуль не пацвердзіў яго статус як ваеннапалоннага. Наталі застаецца толькі верыць, што калі-небудзь ён зноў пераступіць парог роднага дома. А з намі тым часам на сувязі з Кіева эксперт у галіне энергетыкі Михаил Шустер. Михаил, вітаем вас. Вітаем.
Добрый день. Сёння пагаворым пра новы тып пагрозы атамны шантаж. З 22-го года атамная станцыя гэта мішень. Ну, мы бачым гэтыя пагрозы. Гэта ўсё ж блеф і выпадковасць ці рэальная стаўка? Хорошо. Как вам ответить? Где здесь блеф, а где реальность? Так? Ага. Сбоку России. Ну, смотрите. Ну, действительно, атомная станция используется сейчас, ну, как говорится, война нового типа. Война, в которой не так, как все ожидали, что она будет такой же, допустим, как Вторая мировая, а это война, которая очень сильно построена на лжи, на создании какого-то давления, на создании каких-то ситуаций, которыми можно воспользоваться для того, чтобы влиять на мозги населения. Ну и в этом смысле вот атомная станция стала такой необычным поводом, который уже начали вначале разыгрывать вот эту карту, и это вызывало ощущение прямо ужас-ужас, что будет, если там... Но со временем вот это вот влияние информационных вот этих вот поводов и давлений на людей ослабло. И, соответственно, все, что там происходит, оно воспринимается уже не так сильно, как, может быть, хотелось, и постепенно сглаживается. Раньше под предлогом эскалации там ядерной угрозы на атомной станции можно было рассчитывать, заставить пойти на какие-то там большие уступки там, или что-то еще, то сейчас, мне кажется, это уже действует. И единственное, что можно сказать хорошо, до сих пор все-таки существует какая-то граница, которую пока что не переступают. Вот достигли какого-то уровня угрозы, ну, какого-то уровня создания ситуации, которая кажется страшной. Но дальше этого, ну, пока что никто не идет, слава богу. А ці може... Как это... Да-да. Да-да, працягвайце, калі ласка, прабачце. Ну, добра, наступнае пытанне. А ці ўвогуле свет можа стрымаць атакі на АЭС? Ці ёсць нейкія сусветныя механізмы? МАГАТЭ, напрыклад, што яны могуць зрабіць? Ну вот смотрите, что получилось. Ну, никто к ней не был готов. То есть у атомной станции есть проект, у этого проекта есть проектные угрозы, то есть сценарии и события, которые рассчитана ядерная безопасность, ядерная радиация. И вот то, что происходит, это не закладывалось ни в какие проекты. То есть атомная станция была рассчитана там, против террористического акта, против там, нападения какой-то там диверсионной группы, там защита есть от падения самолета. А что придет армия с танками и террорист будет использовать атомную угрозу для шантажа всего мира, ну на это ничего не рассчитано. Ну и, соответственно, никакие институции не были на это рассчитаны. Вот мы думали, что МАГАТЭ, это вот придет МАГАТЭ, пальцем погрозит, и там все станет сразу же, эти скажут, ах, мы были неправы, и уйдут. Ну, оказалось, что ничего подобного, что и у МАГАТЭ прав таких нету, и как бы его голос больше такой консультативный. Ну, оказалось, что в мире системы сдержек против вот таких вот событий не существует. Но хуже всего то, что, как на мой взгляд, такой системы не создано до сих пор. То есть, несмотря на то, что происходят события недопустимые, станция, мы уже научились, хотя с этим бороться, что вот там обесточено, пропало электропитание, станция села на ноль, и как бы, риск вырос, проектная угроза выросла. Но уже там прошло 4 года фактически, и никакого механизма, по которому кто-то мог бы за это ответить, то есть механизма, который
страховал бы от повторения этих случаев, до сих пор не создано. Ни институционально, никак. Угу. А якая з украінскіх станцый цяпер найбольш небяспечна, як вы лічыце, якую более атакуюць і якая пашкоджана найболей з украінскіх станцый, маю на ўвазе? Ну, из украинских станций Запорожская АЭС находится под оккупацией. И наших возможностей влияния на то, что там происходит, нету никаких. Кроме, есть только определенного рода возможности. Допустим, они хотят же подключить Запорожскую к энергосистеме России и периодически там устраивают такую, в принципе, довольно однообразную провокацию для того, чтобы ее обесточить. Сценарий такой, что ее обесточить, вызвать ощущение нарастающей катастрофы и в последний момент, как спасители, подключить к своей энергосистеме. Вот. Им это надо для того, чтобы овладеть ею по-настоящему, потому что сейчас они номинально там, но пока она подключена к энергосистеме Украины, их возможности ограничены. Остальные 3 атомные станции находятся в равных условиях примерно, потому что ракете все равно, это Южноукраинская, Хмельницкая или Ровенская. Там, в принципе, разницы нету никакой. В принципе, сказать, что какие-то сейчас особые угрозы работе остальных атомных станций, нету таких. Угрозы только если им придет что-то в голову, и они в очередной раз решат нас обескровливать, начнут наносить удары по распределительным станциям, по магистральным. Есть куда еще это делать. Тогда угроза возникнет. Но, опять-таки, опыт предыдущих лет позволил накопить меры противодействия, выработать методологию, заблаговременная разгрузка. Короче говоря, мы уже не те, которые были в 2022 году, и на такого рода угрозы готовы реагировать более безопасным способом. Остается опасность? Остается. Благодаря тому, что подучились, приняли, знаем, что делать в этой ситуации, эта угроза не такая большая, как мы думали раньше. А, напрыклад, з боку Украины может быть принято рашэнне задать удар, напрыклад, по Смоленской ці Курской атомной электростанции? Смотрите, я вам в этом плане ничего не могу сказать, потому что это самый верхний уровень, и информация совершенно для людей недоступная. Технически, конечно, можно. Это обычный объект, такой же, как нефтебаза. Просто берешь, бьешь по распределительному узлу, и станция садится на ноль. Но другой вопрос, после этого же политика начинается, и не нам решать. Так, больш за тое сусветная палітыка. А Беларусь плануе станцыі навядзення дронаў. Патэнцыйна украінскія АЭС могуць быць атакаваны з дапамогай Беларусі ці не? Гэта нейкі такі ўжо фейк. Патэнцыйна, зразумела. Смотрите, тоже мы сейчас рассуждаем... любой объект может быть атакован с любой территории. То есть это, я специалист все-таки по атомной сфере плюс-минус, да, и мы сейчас говорим, вне сферы моей компетентности. Я могу фантазировать вместе с вами. То есть, любой объект можно атаковать с любой территории. Если какая-то выгода атаковать именно с территории Беларуси, чуть поближе там находятся они, но это уже давно не расстояние для этих дронов. Я не думаю, что Беларусь в этом плане чем-то выгоднее, чем что угодно. Добра, давайте вернемся тады ў вашу кампетэнцыю. А што будзе з Беларусю, з тэрыторыі Беларусі, калі выбухне любая украінская АЭС? І з Украінай таксама. Так, з Украінай. Так, мы ў Беларусі, нас цікавіць больш Беларусь, а тым болей прыгранічная. Як, напрыклад, Хмельніцкая станцыя. Выбух на Хмельніцкай станцыі. І я так разумею, гэта залежыць ад розы вятроў, ці што будзе адбывацца?
Смотрите, ну вот люди часто рассказывают о каких-то катастрофических сценариях. Ну, я все-таки как человек, который знает, как устроена атомная станция, я не сторонник вот таких вот катастрофических. Ну, во-первых, когда говорят, что атомная станция взорвется, ну, это как бы не совсем понятно, что такое взорвется. Вот самое худшее, что было со станцией похожего типа, как на Хмельницкая или Ровенская, это Фукусима, японская. И если посмотреть на масштаб поражения радиационного, ну, конечно, там очень в море все ушло. Но посмотрите, там совсем, я даже не знаю, сколько там людей погибло в результате лучевой болезни. То есть сейчас уже там жизнь возвращается, уже там ставится вопрос об открытии атомной станции. То есть эта станция, несмотря на катастрофичность, последствия оказались просто намного меньшими, чем ожидали специалисты. Чернобыльская станция, это другого типа реактор, там произошло что? Там произошел взрыв, этот взрыв не ядерный, этот взрыв, просто как бы высвободилось очень большое количество энергии и выбросило наверх, радиоактивные вещества. И эти вещества с дождем, с пылью, с ветром, таким факелом раздулись по территории, осели и как бы заразили почву и среду, на которую они попали. То есть вот такой вот факел. Конструктивно, там Чернобыльская станция, в общем-то, ей проломила крышу, взорвался реактор, и вот эти массы, они просто поднялись в атмосферу, не было никакого барьера там между ними. Наши реакторы, которые остались водоводяные, они иначе устроены. Там реактор находится под гермооболочкой, это там 1,5 метра, считайте, напряженного железобетона. Как бы есть ситуации, при которых там могут начаться проектные есть аварии, есть там запроектные аварии. То есть возможны всякие неприятности с той стороны, но опять-таки масштаб радиационных последствий, он существенно меньше, чем в Чернобыльской, потому что это станция другого типа. Вот. То есть понятно, что если что-то случится, то, конечно, ничего хорошего в этом нету. Но сказать, что прям наступит конец света, я бы тоже так говорить не стал. Михаил, дзякуй вялікі, вы нас дзесьці нават супакоілі. Нагадваю, з намі на сувязі з Киева быў Михаил Шустер, эксперт у галіне энергетыкі. А мы зноў вяртаемся да жыхароў Нэцішына. Героі наступных сюжэта бачылі Чарнобыль, уцеклі ад яго, а цяпер зноў жывуць побач з атамнай небяспекай. Пенсіянер Наталія Геннадзь сярод тых, хто пасля аварыі на Чарнобыльскай АЭС быў эвакуяваны ў Нэцішын. Дом, у які яны прыехалі 40 гадоў таму, амаль цалкам быў заселены жыхарамі роднай Припяти. Во-первых, нам было сказано, что эвакуируйтесь на 3 дня. 3 дня, и все, город приведут в порядок, вы вернетесь. Мы очень спокойно собирались. Так как это ненадолго, взяли, как туристы, теплые носки, какую-то одежду такую вот туристическую. Сам Геннадзь быў супрацоўнікам станцыі, займаўся электрамонтажнымі работамі на 4 рэактарах. Пасля выбуху на энергаблоку дапамагаў у ачапленні тэрыторыі і атрымаў 2-ю ступень апраменьвання. Когда поднялся на крышу, посмотреть, интересно же, на атомную, но увидели, что крыши нет, и там уже вечер, да, алое такое зарево, и луч, как вот показывают фильмы про войну, эти вот прожектора, только там прожектор, диаметром может быть метр по небу, а это диаметром 30 метров. Праз паўгады пасля тэхнагеннай катастрофы з горада, які ператварыўся ў прывід, дазволілі забраць свае рэчы. Калі Наталія і Геннадзь убачылі, што здымаюць верхні слой глебы, зразумелі, дадому яны ўжо не вернуцца. Когда открываешь свою квартиру, и она не твоя. Мы зашли ужасно. В ванну, а Наташа замочила белье для стирки,
А там все ну все это такой монолит. Пенсіянеры, для якіх Чарнобыль стаў асабістай трагедыяй, жыць побач з атамнай станцыяй зусім не баяцца, нават падчас вайны. Наталья Геннадзь лічыць гэта хутчэй гарантыяй, што па такім аб'екце не будуць біць. Это наш зонтик, это наша защита. Абсолютно были уверены почему-то, что не может быть такого, чтобы вот это взять, ударить по станции. 2 блока, 2 миллионника. Но это надо быть сумасшедшим человеком, чтобы вот такое совершить. Разрушить атомную станцию – это бить по себе. Потому что большая степень по осадков ложится не рядом, а где-то за 300, 400, 500 километров от станции. Посмотрите, авария на Чернобыльской, а пострадала Белоруссия. Белоруссия же очень было во многих местах. До сих пор там грязнее, чем в Припяти. У той же час, калі пенсіянеры чуюць сігнал паветранай трывогі, прызнаюцца, душу выварочвае. Спачатку Наталья Геннадзь яшчэ спрабавалі хадзіць у сховішча, але цяпер здароўе ўжо не дазваляе. Один раз пошли, второй раз пошли, очень неудобно. Перил нет, ступеньки разновысокие, там пороги. И он сказал, я больше не пойду. Я говорю, а если он не пойдет, а что я пойду тогда? Он остался тут, а не дай бог, что случилось. И будешь на себе волосы рвать, что там совершенно слепой человек. Нет, говорю, я тоже не пойду. У краіне агрэсара ў сям'і засталіся сваякі. З імі Наталья Геннадзь прытрымліваюцца простага правіла, якое дапамагае пазбягаць канфліктаў. Ні ў якім разе не абмяркоўваюць палітыку. Мы зараз убачылі, што вось жывуць сабе людзі, якія аптымістычна глядзяць на так званы мірны атам, але ж у гэтым пытанні ёсць і іншы бок. Таксама людзі, якія жывуць недалёка ад атамнай электрастанцыі. Давайте поглядзім. Мы частушки вам споем, если вы желаете. У вёсцы Белотыны, якая знаходзіцца адразу за Хмяльніцкай атамнай электрастанцыі, нас сустракаюць з песнямі і без электрычнасці. Нема, взагалі нема. Ну де є? Нема. Адключэнне святла ў зоне назірання АЭС – звычайная справа. Мясцовым жыхарам цяжка стрымліваць эмоцыі падчас вайны, якая выпала ім на старасць. Від ковіда того ноги відняло, чоловік помер. Я Путіна дуже ненавижу. Лукашенка не так. Наші сусіди, як то кажуть, наші друзі. І це вони могли таке зробити, я такого не надіялась. Надзеі і Івану за такіх сяброў і суседзяў кожны раз даводзіцца выбегаць у поле. У доме няма падвала, каб схавацца ад расійскіх абстрэлаў. Ось тут посиділи, перечекали це все. Як стало тихіше, бачимо, що ніде все минулося. Та й забрались, пішли до звичної праці. Найбольш за ўсё пенсіянеры перажываюць за атамную станцыю, бо ўпэўненыя, для Пуціна і яго атачэння няма нічога святога. Ми боїмося взриву. От самого, не дай Бог, чи ракета, чи шахет, чи що. Це екологічна катастрофа. От ми під страхом Божим живемо. От Чорнобиль що наробив. Але в таких роках ми вже виїжджати не будемо. А вось да пагрозы з боку Беларусі Надзея і Іван ставяцца скептычна, нягледзячы на будаўніцтва артылерыйскіх пазіцый і дарог у памежжы. Якщо вже стільки років продовжується, що Україна ще стоїть на ногах, не може Росія нічого зробити, то Білорусія навряд ли. А це що його допомога для Росії, то що ж, в кожного свій розум. Хай будують. До когось не знадобиться. Я надіюсь, у мирний час. Галоўнае, каб мір настаў як мага хутчэй, кажуць пенсіянеры. Адзін іх сын абараняе Украіну, другі знік без вестак, а трэці жыве ў Расіі. Він каже, я зараз приїхав би сюди, а як виїхати? Він застряг, просто застряг, як то кажуть, між двома світами. Це катастрофа.
Сім'ї розрушились, родинні зв'язки розрушились. Мало таких є, що сприймають цю всю ситуацію адекватно. Надзеі Іванаўчыка дапамогі ўжо няма ад каго. За 4 гады вайны людзей у Білоціні амаль не засталося. Старыя памерлі, маладыя загінулі. І зноў читаем ваши комментарии разом с Андреем. Так, отказывайте наши, я читаю, вы слухаете и комментуете. Комментуем комментары. Значит, пише нам Вожик Патріот, нягледзячы на тое, што забруджаныя тэрыторыі не закаранулі яго непасрэдна, падобна, што свой адбітак на здароўе тая аварыя дала. Безумоўна, наступствы для здароўя, напэўна, адчуваюць нават тыя, хто нарадзіўся значна пазней, нават за тую самую аварыю, ўжо не кажуць, што і цяпер. А тым больш, трэба азначыць, што некаторыя гэтыя тэрыторыі, якія былі вернутыя ў сельскагаспадарчы абарот, яшчэ і там збіраецца. Там ёсць свінакомплексы, там малако там вырабляецца, нешта вырошчваецца. Лепей не ведаць. Спадзяюся, што все-таки гэта як-ніяк нейкія госты нешта неяк правяраецца. Уздоўж дарог часто можна назіраць людзей, якія прадаюць суніцы, грыбы, а грыбы акуратна напітваюць максімальна. А ніхто ж не ведае, адкуль гэтыя грыбы. А яшчэ ведаеце, што невідавочнае, якая наступства Чорнобыльскай аварыі. Людзі, якія заехалі на тую тэрыторыю і там павывозілі каляровыя металы, каштоўныя металы, і пасля гэта металы пасля пераплаўкі, яны разляцеліся па ўсім свеце. І зноў ніхто не ведае, так, дзе яны. Таму, заязджаючы, напрыклад, у новую кватэру ці набываючы сабе для моднай лофт-дачы вот гэты кантэйнер, трэба абавязкова пахадзіць з пікалкай вот этой. Як яна называецца? Лічыльнік Гейгера. Да. Добра. Дазіметр. Ёсць і пазітыўныя каментары. Атрымліваецца, што людзі не горш за прусакоў. Таксама могуць шмат да чаго прызвычаецца. Мне падаецца, хтосьці мне распавядаў, з навукоўцаў распавядаў, што цягам некалькі пакаленняў вось гэтая радыяцыя, гэта нават добрая рэч для чалавецтва, генетычна. Для чалавецтва гэта добра. 4 рукі гэта так добра. Ну чаму? А з якога пункту гледжання? Ну з якога пункту гледжання? Мы таксама цікаві. Адаптацыі. З пункта гледжання адаптацыі да імунітэт, не, да вірусаў, да бактэрый, да ўсяго. З пункта гледжання здароўя. Мне гэта не маі фантазіі, гэта мне распавядалі. А хто? Навукоўцы. Які? Бесараб, ну які можа быць. У савецкія часы на будоўлю АЭС у Вісагінасе ехала шмат людзей менавіта з Беларусі. Шмат хто там ужо атрымліваў жытло, але пасля развалу СССР яны вярнуліся ў Беларусь. Цікава. Нават я не ведаў. Так, і вось у сюжэце было, што яны так і не адаптаваліся да літоўскай сучаснасці. Так, ёсць цудоўны дакументальны фільм «Бабушкі Чарнобылю» пра украінскую частку зоны. Лічу, што абавязкова патрэбен такі фільм і для Беларусі. Згодны. Так. А мне яшчэ памятаю, яшчэ фільм быў такі, не памятаю які год, «Полураспад» называецца. Мастацкі фільм «Полураспад». Трэба глядзець, як і серыял «Чарнобыль», вельмі добра зроблены. І, дарэчы, у Алексіевіч «Чарнобыльская молитва» вельмі жыццёвыя апісанні. Вітанкі, што за форма ў вядучых? Зборная СССР ці што? Жартички. Покажи. Running Club. New York, Central Park, Manhattan. Thank you. Дякую вам, што заўважылі. Мы спартыўная каманда. Адзін я не впісваюся. Мне падаецца, што дзяцей, якія цяпер ходзяць у патрыятычныя клубы, трэба таксама вазіць па свеце, як і дзяцей Чарнобылю. Так, бо... Там дзеці трапілі пад выпраменьванне, то цяпер пад ідэалагізацыю. Менавіта гэтага ўлада і баіцца. Менавіта гэта добры жарт, якім мы скончым, бо вось учора мы задавалі пытанне, ці можна жартаваць пра Чарнобыль і катастроф. Вот гэта добры жарт, ён такі кантэкстны, ведаеце, ён пра жыццё. Нават гэта файная ідэя, правда. Дзякуй. Усё, дзякуй вялікі Андрэй, дзякуй вялікі Кацярына, дзякуй вялікі Дзяніс, дзякуй вялікі шаноўнае гаспадарства, нашы гледачы. Любім вас. Ганна Шаркунова і дзеці беларускія спяваюць, я пачу неверагодны край. Станавіся, папа, спявай, каб
хочу неверховный рай. Колькі незнайомых і неверагодных сёлета бачыў упершыню новых маіх родных некалькі мільёнаў. Сёлета я знайшоў сваю сям'ю. Привет, белорусики! Становіся побач і спявай, капачу неверагодны край. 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 Позіркам зустріться і адчуць, як серце обдымает солнечный промень. Просто быть собою, просто жить с любовью, просто быть и ведать будет день. Становіся побач і спявай, капачу неверагодны край. Становіся побач і спявай, капачу неверагодны край. Становіся побач і спявай, капачу неверагодны край. Становіся побач і спявай, неверагодны край. Сёння на Белсаце. А 19-й паводле Менску запрашаем у студыю Белсат на выданне, прысвечанае 40-годдзю Чарнобыльскай аварыі. А пазней, о 21-й гадзіне, навіны з будучыні з Вольгай Старасцінай. І о 21:30 дакументальная стужка «Радыяцыйнае дзяцінства». Фільм зняты 30 гадоў таму і выглядае сапраўднай капсулай часу. Як радыяцыя паўплывала на нашае жыццё? Памятайма пра Чарнобыль.
Чернобыльской атомной электростанции произошла авария. Поврежден один из атомных реакторов. Кто у вас говорит? А там люди есть? Да. И люди есть, да? Да. 40 гадоў таму здарылася катастрофа, што назаўсёды змяніла лёс Беларусі. Нашыя тэрыторыі прынялі на сябе найбольшы удар. Забруджаная 5-я частка Беларусі. Жывое сэрца нацыі. Больш за 2 мільёны чалавек апынуліся ў зоне радыяцыйнага ўздзеяння. У тым ліку так званыя чарнобыльскія дзеці. Сотні тысячаў чалавек былі адселеныя са сваіх дамоў. Разбораныя лёсы, спустошаныя вёскі, вайна без фронту. Наиболее серьезные последствия удалось предотвратить. Худшее позади. Вынік хлусні і безадказнасці савецкай улады. Чарнобыль больш, чым радыяцыя. Гэта наш боль і нашая памяць. Барацьба не толькі з катастрофаю, але і з сістэмаю, якая хавае праўду. Чарнобыльскі шлях — голас гэтай барацьбы.